грекаў, румынаў і так далей. Это означает, что мы дагэтуль яшчэ не готовы, будучи вучнямі Христовымі, мы яшчэ не готовы пераўзысці ў сваёй галаве ўсе тыя межы, які мы збудавалі і які мы дагэтуль будуем. Мы яшчэ як тыя вучні, якія да Воскресення Христовага не разумеюць логікі Ісуса, а не тыя вучні, якія пасля Воскресення казалі, што ў Христе Ісусе няма ні гэтых раздзяленняў, ні тых, ні іншых, ні трэціх, ні дзясятых. Вось нам трэба вучыцца змяняць сваю логіку, змяняць сваё мысленне. Как нам быць... Бо мы кажам, што я верую, што Христос воскрес, але мыслім мы яшчэ так, нібы ён не уваскрэснуў, да? І мы яго нібы не знаем. Мы вось як тыя вучні ў гэтым эпізодзе, які мы чыталі. У нас тысячу прычынаў, чаму мы не гатовы пэўным людзям аказаць міласць, любоў, адкрыць сваё сэрца. Таму што яны амерыканцы ці рускія, палякі ці украінцы, кітайцы ці афрыканцы, буддысты, індуісты. Мы пастаянна дзелім, забываючы, што наша любоў, наша дабрыня, яна для кожнага чалавека, незалежна ад яго ідэнтычнасці. І Ісус паказвае гэтым вучням, што іхняя пропаведь таксама павінна быць скіраваная пасля Воскресення на ўсіх людзей. Таму што, калі вы ўспомніце, як першыя дзесяцігоддзі, калі жыла царква, як цяжка хрысціянам з тых, хто быў юдэямі, першым пакаленнем хрысціянаў, якім цяжка было адысці ад сваёй ідэнтычнасці і данесці гэтую добрую вестку пра Месію, які прыйшоў у гэты свет, каб даць любоў і новую рэальнасць, новае царства ўсім людзям. Як гэты апостальскі сабор збіраецца і кажа, адны кажуць, не, хто хоча быць з намі, хто хоча быць вучнем Христа, той павінен прытрымлівацца ўсіх гэтых законаў, усіх правілаў юдэйскіх. Памятаеце, колькі там многа было гэтых правілаў. Зноў яны былі гатовыя, вучні Христа, пасля Воскресення, многія з іх паставіць граніцы тым, хто хоча прыйсці ў царкву, таму што яны яшчэ не памянялі поўнасцю сваю логіку. І вось гэты эпізод, ён расшырыў. Цяпер проста ўжо сёння падумайце, як адрэагавалі на гэтыя словы Хрыста, на гэтай падзеі вучні, якія казалі адну фразу, і што яны маглі ўбачыць, і што яны адчулі, калі Ісус зрабіў тое, што ён зрабіў. Ён паступова, крок за крокам, расшыряў перспектывы іхняга бачення, расшыряў перспектывы іхняга мыслення. І гэта тое, над чым мы павінны пастаянна працаваць. Мы павінны расшыраць гарызонты нашага сэрца, каб, як Христос, абаймаць кожнага сваёй любоўю, незалежна ад яго нацыянальнасці, пола, палітычных поглядаў, рэлігійных поглядаў, незалежна ад усяго гэтага. Як Ісус сказаў, «Вялікая вера твая, няхай будзе табе». Няхай нас таксама будзе вось такая вялікая вера, як у гэтай жанчыны хананіенькі, якая можа знішчыць усе перашкоды, якія стаяць на шляху да Господа.